Мінулая сустрэча кіраўніка вобласці з журналістамі праходзіла ў чэрвені, і за гэты час падзей адбылося нямала. Галоўнай тэмай для нашага аграрнага рэгіёна можна назваць уборачную кампанію. Уборка ранніх зерневых і зернебабовых у вобласці завершана, засталося ўбраць менш за 1% плошчаў. Гэта проса і грэчка. Несмотря на погодные перипетии, так можно назвать, валовый сбор зерна составил на сегодняшний день 1 миллион 196,7 тысяч тонн. Мы собираемся, значит, получить 1 200 000 тонн спросом и с гречкой. Урожайность значительно выше у нас в этом году 35,5 центнеров. Это после Гродненской области на втором месте. Одно з найбольш вострых пытанняў, якое не один месяц хвалюе жыхароў Брэста і ўжо выйшла за межы рэгіёна – будаўніцтва аккумуляторного завода. Посыл один и основной. Завод с нарушениями каких-то экологических, других норм, которые существуют в Республике Беларусь, введен не будет. Однозначно. 14 чэрвеня распараджэннем кіраўніка вобласці будаўніцтва акумуляторного завода было спынена да ліквідацыі недахопаў. Па сённяшні дзень ён не працуе. Згодна з умовамі дагавора, заключанага з iPower на вылучэнне сродкаў інавацыйнага фонду аблвыканкама па рэалізацыі праекта, прадпрыемства павінна было ажыццявіць увод у эксплуатацыю завода до 31 ліпеня 2019 года. У адваротным выпадку сродкі павінны быць вернутыя. Поскольку по состоянию на 31 июля 2019 года компания iPower не выполнила свои обязательства по договору, проект не был реализован в указанный срок, исполкомом, то облисполком отказался от выполнения своих обязательств по договору и 14.08 уведомил iPower о прекращении договора и потребовал вернуть средства в инновационный фонд в добровольном порядке в течение месяца с даты уведомления. Былі агучаны на прэс-канферэнцыі і іншыя не менш слабадзённыя пытанні. Адно з такіх – закупка ягад і гародніны ў насельніцтва. Сёлета жыхары Стулінскага і Лунінецкага раёнаў, атрымаўшы вялікія ўраджаі, неаднаразова скардзіліся на нізкія закупачныя цэны. Але тут, як адзначыў Анатоль Ліс, людзям варта разумець, сёння эканоміка працуе ў рыначных умовах. Чым больш прадукцыі, тым яна танней. Диктовать условия, значит, тот, кто вырастил продукцию, да, значит, консервному заводу или перерабатывающему предприятию, что вы берите у меня по такой цене, а дальше что? Сегодня одно дело вырастить, и все понимают, а второе дело переработать и ее продать потом. А кому ее продашь, если скупишь по сегодня дорогой цене? Не менш надзённае пытанне – рэканструкцыя маставых збудаванняў. Усяго ў краіне першачарговага рамонту патрабуюць 32 моста, у вобласці такіх 6. Из них в том числе в эту программу включен мост через река Пина в городе Пинске. Находится в стадии реконструкции на сегодняшний день, вы знаете. Мостовики заверяют, что к концу года, значит, к 30 декабря, что они откроют движение. Пашырэнне бязвізавых турыстычных зон, развіццё спорту, бяспека на дарогах – усе гэтыя пытанні таксама знайшлі адказы на прэс-канферэнцыі. Размова кіраўніка вобласці і журналістаў атрымалася даволі канструктыўнай. А наперадзе яшчэ шмат падстаў для сустрэч. Гэта і юбілеі гарадоў, ужо ў гэтую суботу 500 гадоў адзначаць Івацевічы, а літаральна праз 2 тыдні міленіум Брэста. Дажынкі, першыя школьныя званкі, перапіс насельніцтва ў кастрычніку і парламенцкія выбары ў лістападзе. Нарэшце 80-гадовы юбілей вобласці ў снежні. Усе гэтыя тэмы абавязкова знойдуць адлюстраванне ў СМІ. Людмила Салзна, Юрий Плінда, телерадиокомпания «Брест».